Добрый день, дорогие сябры, браты и сестры. 18 гадоў таму, у восені 1991-го, Беларусь сталася незалежнай. 18-годдзе – гэта ўзрост паўналецця. У 18 гадоў чалавек вырашае, якім шляхам яму ісці далей. І зараз мы з вами сабраліся разам дзеля таго, каб выбраць гэткі шлях. Бо вось уже 100 гадоў не сціхае рэха ад купалаўскага пытання. А хто там ідзе? І да гэтага часу суседзі, сябры, ворагі, зрэшты, аж ты самі беларусы іх перапытаюцца, хто там, хто мы такія? Ці мы людзі на балоце, тутэйшыя, савецкія, рускія са знакам якасці. Але, дарагія сябры, мы, беларусы, а значит, мы еўрапейцы. Чаму беларуская хрысціянская дэмакратыя удзельнічае ў еўрапейскім форуме? Таму што беларуская еўрапейскасць зыходзіць з нашай агульнай тысячагадовай хрысціянскай гісторыі. 5 стагоддзяў таму беларусы разам з продкамі сучасных літоўцаў і украінцаў збудавалі цэлую перспектыўную цывілізацыю, еўрапейскую цивилизацию, грунтованную на идеалах свободы, толеранции, законности, идеалах мясцовага самакіравання, христианства и демократии. Великое княжество литовское, русское и жамойское. Менавіта таму христианская демократия бачыць каштоўнасці галоўным падмуркам Европы. Пасля Другой сусветнай вайны менавіта хрысціянскія дэмакратыі сталі лакаматывам аб'яднання Европы. І зараз Беларусь разам з Германіяй, Польшчай, Літвой, Украінай, Румыніяй, Балгарыяй, Малдовай, Словаччынай з суседзямі па рэгіёне пакліканая адраджаць аб'яднаную Еўропу менавіта на грунце гэтых спрадвечных хрысціянскіх каштоўнасцяў. Не может быть объединенной Европы и не может быть новой Беларуси без покаяния, без Библии, без Господа Бога. А вот сегодняшний режим безбожный, не христианский, не европейский и не белорусский. Он трымается на курсе иностранцев. Ягоная опора – это подман и коррупция. Ён хваляе Ленина и Сталина. Нават ягоный штаб находится на Карла Маркса 38. Тут вам и Карл Маркс и 38 год. Так у гэты режим осуджены Богом и историей. И гэты режим мусить сысти. Дорогие сябры, наступным прэзідэнтам Беларусі абавязкова будзе сапраўдны еўрапеец, які верыць у Бога і любіць Беларусь. Абавязкова Беларусь будзе часткай адзінай Еўропы. І недалёкі той час, калі Беларусь будзе прапаноўваць свайго кандыдата, свайго прэтэндэнта на пасаду прэзідэнта Еўрапейскага звязу. Дорогие сябры, перед форумом мне довелось почуть, что у этой зале зберутся тыя, кто уже про все домовился с режимом. Давайте зараз усе разом откажем на простое пытание. Гучно и дружно, как почули все, кто сумнеется, как почули на той самой улице Карла Маркса 38. Давайте скажем усёй зале:
Ці верите вы у тое, што сённяшняя ўлада можа збудаваць еўрапейскую Беларусь? Дорогие сябры, ці лічыце вы, што будаваць незалежную, дэмакратычную, еўрапейскую Беларусь на грунце хрысціянскіх каштоўнасцяў мусім мы самі? Дорогие сябры, гэта адказ. Гэта адказ. І тым, хто сумнеецца, і сённяшняму рэжыму, і Кремлю, і Брюсселю, і самае галоўнае, 10 мільёнам беларусаў. Мы готовыя взять адказнасць за гэтую краіну. Дорогие браты и сестры, сердце Беларуси бьется зараз у гэтай зале. А калі еще улічыць, что и сама Беларусь геаграфічна гэта сердце Европы, шановные прадстаўнікі развязу, слухайте сердца. Гэта сердце Беларусь стагоддзямі ахвяравалася і балела за всю Европу. Гэтае сердце, не гледзячы на все удары и инфаркты, до гэтага часу жывое. Гэтае сердце, як і тады, у часы Великага княства Літоўскага, верыць. І гэтае сердце любіць яшчэ мацней. Жыве Беларусь!